Напэўна, гэта самы загадкавы твор беларускай літаратуры пачатку 20 стагоддзя. Забытыя багі, падземная цывілізацыя, цёмныя сутарэнні, берасцяныя муміі. Такога ў Белліці дагэтуль ніхто не ствараў, бо гэта атмасфера гатычнага дэтэктыву Густава Майрынка з элементамі кінапрыгоды з Індзіана Джонсам. З вамі Наста Суханосік у перадачы «Смаленне віпрука». І тут мы размаўляем і падсмальваем вядомыя і невядомыя творы нашай літаратуры. А сёння пра Вацлава Ластоўскага і яго аповесць «Лабірынты». А што гэта? Казачка, дэтэктыў, эзотэрычная дактрына? Разбяромся. А не забывайце, калі ласка, пра падабайку, падпіску на наш канал. Падпісаліся? Падабайку паставілі? Добра, тады пагналі! Сама аповесць менш за 30 старонак. Хоць ідэю можна было развіць на добры такі раман. Ці кінасцэнар. Упершыню «Лабірынты» выйшлі ў ковенскім часопісе «Крывіч» у 1923 годзе. Твор выглядае нібы недапісаным, быццам бы аўтар сканчаў яго спехам. І гэта мае тлумачэнне ў біяграфіі Ластоўскага. Але пра гэта раскажу вам трошкі пазней. Завязка такая. Чэл прыязджае з Вільні ў Полацк у пошуках старасветчыны. Яго запрасіў мясцовы краязнавец нейкі Іван Іваныч, пры якім тусуецца, такое сабе кам'юніці фанатаў гісторыі. З імі галоўны герой бавіць вечар. Выпіваюць, гамоняць, яму паказваюць артэфакты. Напрыклад, медальён-змеявік. На адным баку клубок змеяў, на іншым дзева сонца ў постаці птаха з людской галавой. Забыла яшчэ вам сказаць. У тусоўцы ёсць і чорныя капальнікі, як бы зараз сказалі. То бок медальён копаны ў пясочку. А паказвае знаходку падземны чалавек. Так яго клічуць. Галоўны скарбашукальнік у кампаніі. Кажуць, людзі пад верхнім замкам за магілай невядомага валадара ёсць склады з багацямі вялікімі. Кажуць, у абход абшырнай грабніцы направа ёсць мураваны праход крокаў 60 даўжыні, а праз яго уваходзяцца ў сховы са старымі кнігамі. Часцю пісаны яны на досачках, часцю на бяроставых пластках. Толькі ісці там дужа страшна. І тут адразу дзве тэмы. Першая. Пра страчаную полацкую бібліятэку, уключна з полацкім летапісам, якую шукаў і Іван Грозны, але фіг там не знайшоў. Другая тэма пра драўляную цывілізацыю. Маўляў, у нашых землях у дагістарычныя часы планавала мегацывілізацыя, толькі што з дрэва. Таму ў Егіпце, Вавілоніі, Грэцыі ўсё захавалася, а ў нас не. Матэрыял не вытрымаў. Арэха тых часоў, напрыклад, астранамічныя веды, якія сапраўды захаваліся ў народзе. Народныя назвы Арыёну, Плеядаў, Вялікай Мядзведзіцы. Маўляў, адкуль нашыя продкі гэта ведалі? Да і навошта ім гэта ўсё было? І гэта толькі пачатак. Уначы да галоўнага героя нехта грукае ў вакно. Ага, падземны чалавек. Маўляў, давай, збірайся, нешта пакажу. Не чакаючы раніцы, яны ўдвох цягнуцца на руіны замку, разбуранага маскалямі. Падземны чэл адкрывае сваю таямніцу. Акром мяне жывых ніхто не ведае аб гэтым ходзе. Ты другі будзеш ведаць аб ім і перадасі патомным. Разгрыбаюць друз, спускаюцца і ідуць па счарнелых хадах са шматлікімі паваротамі ды пасткамі. Напрыклад, дошка пад нагой ходзіць туды-сюды, а пад ёй калодзіш у бездань. Натуральна, Індзіана Лявоновіч Джонс. Адзін з першых прыпынкаў – корсты. Корста – гэта такая тоўстая калодзіна з высечаным дуплом, куды клалі труп. То бок труна. А верх закрывалі плашкай. Далей пакрывалі смалой ды берасцілі, каб гэтая капсула захоўвалася мега доўга. У сярэдзіне забальзамаваны нябожчык з барадой, некранутым часам, нібы заснуў. Па факце, гэта саркафаг з муміяй. І тут правадніку ці то бракуе паветра, ці то паслізнуўся, валіцца з ног. Ліхтар гасне, поўная цемра. Трэба быць спакойным, трэба быць спакойным. Урэшце, аддыхаўшыся герой ідзе шукаць свайго кінта навобмацак і знаходзіць мёртвым у лужыні крыві. У кішэні таго намацвае запалкі і бачыць перад сабой труп.
Што гэта было? Ну і пытаннішка, а як адсюль выйсці? На ліхтары падземнага чалавека, дарэчы, надпіс. Нешта пра счары тайн піўшага. Яшчэ раз прывітанне Індзіану Джонсу з яго пошукамі святога Грааля. Наш герой, канешне, думае, што ён у гэтым лабірынце адзіная жывая душа, але на нейкім павароце сцены рассоўваюцца, а там постаць. Господі, гэта ж Іван Іваныч, толькі ў белай вопратцы і белай мітры на галаве, то бок рытуальна апрануты. Ну і пачынаецца. Той праводзіць яго ў таемны свет ды тлумачыць, што да чаго. Не толькі тут, пад зямлёй, а наогул, як збудаваны свет. У тэксце яно пададзена даволі блытана, са шматлікімі паралелямі з вавілонскай, грэцкай, індыйскай міфалогіі. Але калі коратка, гэта праметэўская канцэпцыя. Жылі сабе супербагі, якія даўным-даўно навучылі людзей усім патрэбным рэчам. Ад выдабывання агню да паэзіі астраноміі. І гэта паўночны народ, гіпербарэйцы, а ў трактоўцы Ластоўскага, канешне, крывічы ці протакрывічы. Галоўнае боства – кон. І тут, хутчэй, не бог з барадой, а такі сусветны закон, правіла, па якому свет і круціцца. Тут трошкі патыхае буддызмам, але Ластоўскі ўсё гэта спісваў з этаграфічнага матэрыялу, з народных глыбіняў. Старыя веды, канешне, збольшага былі забытыя, а людзі ўсё пераблыталі і абылгалі, таму і моляцца зараз абы каму і абы як. А вось тут, пад зямлёй, усё надалей жыве. Паводле задумкі, старыя гарады насамрэч не зніклі, але былі апушчаныя пад зямлю. Дарэчы, тут Ластоўскі яшчэ і расіянаў не забыў патроліць, бо ўзгадывае Кіцежград, які насамрэч не ў іх там, на Расіі, а недзе каля Гомеля, таксама частка гэтай падземнай цывілізацыі. Але і на гэтым яшчэ не ўсё. Там у лабірынтах не толькі містыка, але і тэхналогіі. Прылады асвятлення няма, але сцены пакрытыя радыёактыўным элементам, які дае святло і цяпло. І, калі што, аўтар гэта пісаў у 1923 годзе. І больш таго, пад зямлёй працуюць лабараторыі. І там, увага, любы прадмет можна расшчапіць на элементы і сабраць ізноў. Туды-сюды. Ці зрабіць іншы. З паветра і вады камень. З каменю метал, тлуш, хлеб ці золата. Тэхналогія называецца выхад. Ну і галоўнае, уся гэтая кампашка жыве, чакаючы часу, калі ім прыйдзецца ізноў выйсці да свайго народу. Пра тое, дзе гэты сюжэт мы яшчэ сустракаем, я скажу трошкі пазней. Ну, а ўрэшце рэшт нашага героя сустракае ці то біяробат, ці то прадстаўнік старадаўняй цывілізацыі з жоўтага металу, утрая большы чалавечага росту. Ну і там прамені з вачэй, гіпноз. Герой спачатку ловіць параліч, а пасля адлятае, губляе прытомнасць. Скончваецца твор, як я казала на пачатку, вельмі дзіўна, нават трошку змазана. Нібы Ластоўскі спяшаўся яго скончыць і неяк закрыць гэту тэму. Галоўны герой знаходзіць сабе ў ложку ў гатэлі, як нікуды не хадзіўшы. Яму прыходзіць тэлеграма, маўляў, вельмі пільна трэба вярнуцца ў Вільню. Збірае шмоткі, едзе, а там кажуць, што ніхто ніякай тэлеграмы яму не высылаў. І там у Вільні яму прыходзіць іншая тэлеграма. Учора, 23 чэрвеня, вечарам памёр мясцовы полацкі археолог і гісторык Іван Іваныч. Такім чынам, перад намі хутчэй не мастацкі твор, але канцэпцыя загорнутая ў мастацкую форму. І гэта натуральная тэасофія, прывітанне Алене Пятроўне Блавацкай, якая ў таемнай дактрыне прапісвала нешта падобнае, толькі пра Тыбет ды дзебры Індастана. Забытая цывілізацыя, багі ў саркафагах, таемныя веды і тэхналогіі. І ўсё гэта выйдзе на паверхню ў свой час. Яшчэ раней, у 1871 годзе, падобную тэму кранаў Эдвард Бульвер-Літан у кнізе «Надыходзячая раса». Толькі там замест радыяцыі была загадкавая сіла врыль, якая дае энергію пад што хош.
Я не ведаю, ці Ластоўскі быў знаёмы з творчасцю Блавацкай, Літана ці з нямецкай арыясофіяй, бо яно таксама перагукаецца, але атрымалася вельмі блізка, крытычна блізка. І мне тут не хапіла хіба моманту, каб увесь гэты лабірынт аказаўся агромным касмічным караблём, схаваны пад полацкім замкам, які ў канцы вяртаецца ў космас. Ластоўскі, як літаратар, быў не тое, каб карыфеем, але як чалавек фантастычнай інтуіцыі ён стварыў цэлы свет, намаляваў. І, дарэчы, ажывіць гэта ўсё графічна запроста мог бы Езап Драздовіч, яшчэ адзін геній свайго часу, знаёмы Ластоўскага. Драздовіч у 1920-х маляваў іншыя сусветы і планеты, якія яму сніліся. Прычым маляваў не горш за Ганса Рудольфа Гігера, творцы сусвету чужога. Бо апісанае Ластоўскім добра кладзецца і на фільм «Прамітэй» Рыдлі Скотта. Мегацывілізацыя, якая дала нам пачатак і знікла. А мы ўсё шукаем, да хто ж нас стварыў і навошта гэта ўсё. Карацей, хто глядзеў, той зразумее. Жыццё Вацлава Ластоўскага абарвалася каля расстрэльнай ямы яшчэ ў 1938 годзе. Але яшчэ да гэтага, ў 1927 ён прыняў для сабе самазабойчае рашэнне вярнуцца з эміграцыі з Коўні ў савецкі Менск. І тут вусцішная паралель з апавяданнем. Бо спачатку ён едзе ў Менск на навуковую канферэнцыю, а пасля яго завальваюць запіскамі і тэлеграмамі, маўляў, «Гоў да нас, тут трушная Беларусь, культура, навука». Усё скончваецца прадказальна. Арышт, ссылка, зноў арышт, расстрэл. Ластоўскага ў нас ведаюць найперш як гісторыка, этнографа, палітыка, але галоўнае, што ён даў для Беларусі, гэта таямніца. Бо акурат таямніца насамрэч і рухае наперад людзей, народы і краіны. Што там у канцы цёмнага калідора? А ты прайдзі і ўбачыш. Бо нешта важнае і сапраўднае заўжды ляжыць па іншы бок тваіх страхаў. А што вы думаеце пра ўсё вось гэта? Пішыце ў каментарах. Ну і, канешне, чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. А на сёння ўсё. Убачымся. Пакуль-пакуль.